Вітаю вас з Брюсселю. Вы глядзіце агара беларускі вектар на Белсаце. Меня зовут Ганна Любакова. На гэтым тыдні спаўняецца 40 гадоў з дня чарнобыльскай катастрофы. Трагедыя, якая закранула мільёны людзей і пакінула глыбокі след у Беларусі і ва ўсёй Еўропе. Праз дзесяцігоддзе яе наступствы застаюцца з намі, уздымаючы вострыя пытанні бяспекі і празрыстасці. У той жа час наш рэгіён сутыкаецца з новымі выклікамі ад пагрозаў бяспекі ва ўсходняй Еўропе і дыскусіяў пра палітычную будучыню Еўропы да працяглай напружанасці вакол Беларусі і яе суседзяў. Каб абмеркаваць гэта, да нас далучыліся дэпутаты Еўрапарламенту Паўляс Саўдаргас з Літвы, Пека Товары з Фінляндыі, а таксама доктар Марына Шаўцова, экспертка ў справах еўрапейскай палітыкі з Лёвенскага універсітэту. Заставайцеся з намі. Гаспадар Паўляс Саўдаргас, дазвольце пачаць з тэмы ядравай бяспекі. Літва ўжо даўно выказвае занепакоенасць з нагоды астравецкай атамнай электрастанцыі пад самай сваёй мяжой. Праз 40 гадоў пасля Чарнобылю ці лічыце вы астравец працяглай ядравай пагрозай для Літвы, Еўразвязу і Беларусі? Так, вядома, бо гэта вялікі ядравы аб'ект. Яго пабудавалі без стрэс-тэстаў. Мы не ведаем, ці праводзіліся аўдыты паводле еўрапейскіх рэгуляцыяў і стандартаў. Мы не атрымалі ніякай інфармацыі наконт гэтага. Мы спрабавалі звяртацца і задаваць гэтае пытанне, але не атрымалі адказаў з беларускага боку. Станцыю будавалі з дапамогай Расіі. А мы ведаем расійскія тэхналогіі, часам яны даюць збоі. Яшчэ адна праблема ў тым, што станцыя вельмі блізка да мяжы і да нашай сталіцы, Вільні, каля 30 кіламетраў. Яна добра відаць з тэрыторыі Літвы, таму гэта пастаянная сур'ёзная праблема. Яе пабудавалі без кансультацыяў і без узгадненняў з найбліжэйшымі суседзямі, мае на ўвазе Літву. І гэта пэўны парадокс гісторыі, бо ў той час мы самі хацелі пабудаваць уласную атамную станцыю. Мы правялі рэферэндум і спыталі ў людзей, ці хочуць яны новую АЭС у Літве. Але якраз у той час адбылася катастрофа ў Фукусіме пасля цунамі, і мы прайгралі гэты рэферэндум, не пабудавалі сваю станцыю. А беларусы пабудавалі, бо разлічвалі, што гэта будзе ім выгадна, і яны змогуць прадаваць электраэнергію. Але мы прынялі закон, які забараняе імпарт электраэнергіі з Беларусі і з Астраўца, таму мы яе не купляем. Гэтая электраэнергія не паступае ў Еўропу, але станцыя ўсё роўна становіць пастаянную ядравую пагрозу для ўсёй Еўропы. Была даволі моцная і ў пэўным сэнсе адзіная пазіцыя краінаў Балтыі. І як вы азначылі, кансультацыяў з беларускім рэжымам не было. Яны адмовіліся абмяркоўваць гэта з вамі. Гэтая станцыя робіць Беларусь яшчэ больш залежнай ад Расіі. Як вы лічыце, ці быў дастатковы адказ з боку Еўразвязу, з Брюсселю? Чаго б вы чакалі? Адзіны адказ, які, на маю думку, сапраўды працуе, гэта санкцыі як супраць Расіі, так і супраць Беларусі. Трэба эканамічна ціснуць на гэтыя рэжымы. Мы бачым па лічбах, што эканоміка Расіі амаль разбураецца. І трэба працягваць ціск, бо нельга ісці на ўгоды, калі Лукашенка вызваляе частку палітвязняў. Усё вяртаецца да звычайнага стану. Business as usual. Не, на рэжымы трэба ціснуць, пакуль яны не зломяцца. Гаспадар Товары, наконт абвешчанага размяшчэння расійскай ядравай зброі на тэрыторыі Беларусі. Ці ўваходзім мы ў эпоху ядравага запалохвання ў Еўропе? Мы бачым, што б не адбывалася. Расія кажа, што цяпер будзе размяшчаць зброю Беларусі. Лукашенка таксама заяўляе, што гатовая выкарыстаць пры неабходнасці. Дык ці гэта ўжо новая эпоха ядравага запалохвання? Так, безумоўна, мы ўжо ў гэтай эпосе. І справа ў тым, што ядравая зброя – гэта адзінае, што пакідае Расію ў катэгорыі вялікіх дзяржаў. Мы бачым, што адбываецца ва ўкраіне. Яны ваююць ужо больш за 4 гады і не дасягнулі значнай перамогі. Эканамічна Расія слабее, верагодна, ўжо саступае Італіі. Таму адзінае, што прымушае ўсіх слухаць Пуціна, гэта ядравая зброя. І яны ўсё часцей выкарыстоўваюць гэты фактар, спрабуючы запалохаць суседнія краіны, НАТО і іншых. Магчымае размяшчэнне ядравай зброі ў Беларусі – адзін з прыкладаў.
З тактычнага пункту гледжання няма сэнсу размяшчаць ядравую зброю бліжэй да мяжы НАТО, дзе яе лягчэй нацэліць і знішчыць. Але для запалохвання суседніх краінаў і заходняй Еўропы гэта робіцца. Так, сапраўды, Беларусь можа стаць у пэўным сэнсе мішэнню для ўдару ў адказ, калі нешта здарыцца. Але як вы лічыце, ці сапраўды еўрапейскія краіны гатовыя да такіх ядравых рызыкаў? Я думаю, што НАТО падрыхтавалася. Аснова НАТО – гэта стрымліванне, і яно мае два складнікі. Перш за ўсё, ядравае стрымліванне, а затым стрымліванне з дапамогай звычайных узбраенняў. Ядравае стрымліванне НАТО грунтуецца на амерыканскай ядравай зброі. У іх ёсць адпаведная палітыка. Яны адпрацоўваюць яе выкарыстанне і маюць планы на выпадак, калі Расія і Беларусь павысяць гатовасць або нават пачнуць выкарыстоўваць гэту зброю. Доктор Шаўцова, мы ўжо абмяркоўвалі Беларусь у кантэксце ядравых рызык як з боку Астравецкай АЭС, так і ў сувязі з магчымым размяшчэннем ядравай зброі. Дазвольце перайсці да Расіі, якая таксама стварае пагрозы, у тым ліку ядравыя, на тэрыторыі Ўкраіны. І, як здаецца, самым моцным адказам сталі санкцыі. Ці бачыце вы прыкметы стомленасці ад вайны ў дачыненні да дзеянняў Расіі і Беларусі? Ці ж еўразвяз гатовы да доўгатэрміновай стратэгіі падтрымкі Украіны і санкцыяў? Я хотела б сказаць, што бачу еўразвяз падрыхтаваным да доўгага марафону і санкцыю, але, на жаль, мы назіраем стомленасць ад вайны. І перадусім гаворка пра грамадства. Гэтую стомленасць шырока выкарыстоўваюць папулісцкія сілы і расійская прапаганда. Таму вайну вельмі лёгка выкарыстоўваць як апраўданне, каб вінаваціць уладу ў павышэнні падатку, росце цэнаў і сітуацыі з уцекачамі, а таксама для маніпулявання дадзенымі, тое, чым Расія вядомая. На жаль, мы бачым, што папулісцкія партыі, якія імкнуцца прыйсці да ўлады, сапраўды ўзмацняюцца па ўсёй Еўропе. У тым ліку ў краінах, блізкіх да Ўкраіны Расіі. І выкарыстоўваюць аргумент, што хопіць траціць грошы, трэба сесці за стол перамоваў з Расіяй. І цяпер са з'яўленнем Трампа ў гэтым кантэксце сітуацыя становіцца яшчэ больш складанай. У той жа час я бачу настойлівую паслядоўную пазіцыю Брусэлю. Мы не пакінем Украіны, мы не адмовімся ад яе. І гэта дае мне надзею, што сітуацыю не дадуць на водку па расійскай прапагандзе і папулісцкім партыям. Але як вы лічыце, мы яшчэ вернемся да выбараў у Угоршчыне крыху пазней, тэндэнцыя цяпер крыху негатыўная ці хутчэй пазітыўная, на ваш погляд? Кожную раніцу я прачынаюся, чытаю навіны і маю іншую думку. Гэта залежыць ад раніцы, так? Зразумела. Давайце перайдзем да сцэнару, які цяпер абмяркоўваюць аналітыкі ў сферы абароны. Даследаванне Baltic Defense Initiative паказвае, што сучасная вайна можа паралізаваць такую краіну, як Літва, без традыцыйнага ўварвання, праз дакладныя ўдары, дроны і працяглы ціск на інфраструктуру і органы ўлады. Спадар Пекатовары, асноўны генерал фінскай арміі, з вашай вайсковай перспектывы, наколькі рэалістычны такі сцэнар, калі замест танкаў выкарыстоўваюцца дроны? Калі ўлічваць вайсковыя магчымасці Расіі, расійская армія была даволі моцна разбітая ўкраінцамі. Яна страціла значную частку сучаснай тэхнікі, танкаў, артылерыі. Колькасна яны здолелі гэта кампенсаваць. Але ў тэхналагічным плане фактычна адкаціліся на 50 гадоў назад, бо былі вымушаныя замяніць сучасную тэхніку старымі танкамі, старой артылерыяй і абсталяваннем са складоў. І мы бачылі, што яны не ўмеюць эфектыўна выкарыстоўваць гэта супраць сучаснага праціўніка. Але чаго яны навучыліся, у тым ліку пераймаючы ўкраінскі досвед, гэта выкарыстоўваць дроны, шахеды, БПЛА і далёкабойныя ракеты. Таму я б сказаў, што цалкам правдападобна, што яны будуць дзейнічаць менавіта так, улічваючы абарону літоўскай мяжы, узровень падрыхтоўкі літоўскіх і сіл НАТО, весці бой на адлегласці. Не кідаць сухапутныя сілы, якія могуць быць адбітыя, а наносяць удары дронамі, БПЛА і далёкабойнымі ракетамі. Гэта выглядае цалкам рэалістычна. Вы правялі больш за 30 гадоў фінскай арміі, калі я не памыляюся, таму, напэўна, бачылі розныя формы сучаснай вайны. Дазвольце яшчэ раз вярнуцца да падрыхтаванасці НАТО і спытаць пра высокаінтэнсіўную вайну, у якой вялікую ролю адыгрываюць дроны. Ці гатовая НАТО і да гэтага? Ці бачыце вы змены ў падыходах і разуменні таго, як будзе выглядаць такая вайна? Бо мы бачым, як хутка развіваецца дронавая вайна, асабліва ва Ўкраіне.
Я б сказаў, што дроны гэта не панацэя. Калі б дроны вырашалі зыход сучасных войнаў, вайна ва ўкраіне ўжо б скончылася, бо абодва бакі выкарыстоўваюць мільёны дронаў. Калі НАТО будзе атакавана, яно не будзе весці ўкраінскую вайну 2.0, капіяваць тое, што адбываецца ва ўкраіне, і тым самым даваць Расіі перавагу. Расія ўмее весці вайну на знясіленне на адносна статычнай лініі абароны, выкарыстоўваючы пяхоту як гарматнае мяса і дроны для паступовага знясільвання праціўніка. Калі блок НАТО ўступіць у вайну, ён будзе весці яе так, як заходнія краіны вядуць войны з часоў Другой сусветнай вайны. У нас ёсць пераважная паветраная моц. Мы знішчым расійскія паветраныя сілы і іх супрацьпаветраную абарону. І хоць мы пакуль не можам спыніць усе дроны і БПЛА, мы нарошчваем магутнасці супрацьдзеяння ім. Таму мы будзем выкарыстоўваць нашу перавагу ў паветры, каб наносіць удары па іхных складах, камандных і лагістычных цэнтрах, а таксама па заводах, дзе вырабляецца гэтае абсталяванне. Як мы бачылі ў Іране, ізраільскія і амерыканскія паветраныя сілы змаглі за тыдзень знізіць маштаб дронавых і ракетных атак прыкладна на 90%, наносячы удары па лагістыцы і сістэмах падтрымкі. Бо ў паветры іх спыніць не ўдавалася. Думаю, НАТО дзейнічала б падобным чынам. Калі гаварыць пра Літву, хоць гэта актуальна для іншых краін, важна таксама абмяркоўваць, адкуль могуць запускацца дроны ў такім сцэнары. Верагодна, гэта Беларусь, суседняя краіна для Літвы. Ці лічыце вы рэалістычным сцэнар, пры якім дроны будуць запускацца з тэрыторыі Беларусі ў напрамку Літвы або Польшчы? Мы ўжо бачылі нешта падобнае ў верасні падчас вучэння ў захад, калі расійскія дроны перасякалі мяжу з Польшчай з тэрыторыі Беларусі. Таму гэта не выглядае нерэалістычным. Так, безумоўна, гэта цалкам рэалістычны сцэнар, бо тэрыторыя Беларусі ўжо выкарыстоўвалася для нападу на ўкраіну. Расійскія сілы заходзілі праз беларускую тэрыторыю, таму калі яны хочуць, расейцы могуць выкарыстоўваць яе так, як ім трэба. Праблема ў тым, што Літва мяжуе з Беларусю, а не з Расіяй. У нас ёсць толькі мяжа з Калінінградам, расійскім эксклавам. Мы не маем мяжы з асноўнай тэрыторыі Расіі, таму вельмі уважліва ставімся да Беларусі і да гэтай мяжы. Што да сцэнараў, пра якія казаў спадар Товары, мы рыхтуемся да ўсіх варыянтаў. Вядома, калі НАТО будзе адбіваць агрэсію Расіі, гэта план А. Але мы рыхтуемся і да плана Б, калі, напрыклад, на тыдзень ці на месяц нам давядзецца трымацца самастойна. Мы рыхтуемся. У краінах Балты мы ствараем інжынерную і супрацьмабільнасную інфраструктуру ўздоўж мяжы. Мы таксама разглядаем і будуем так званую дронавую сцяну. Нам патрэбныя магчымасці збіваць дроны, бо яны нясуць сур'ёзныя рызыкі і могуць наносіць значную шкоду з дапамогай танных сродкаў. Таму мы павінны быць гатовы супрацьстаяць усім пагрозам, звязаным з дронамі. Што да сцэнараў, пра якія казаў спадар Товары, мы рыхтуемся да ўсіх варыянтаў. Вядома, калі НАТО будзе адбіваць агрэсію Расіі, гэта план А. Але мы рыхтуемся і да плана Б, калі, напрыклад, на тыдзень ці на месяц нам давядзецца трымацца самастойна. Мы рыхтуемся. У краінах Балты мы ствараем інжынерную і супрацьмабільнасную інфраструктуру ўздоўж мяжы. Мы таксама разглядаем і будуем так званую дронавую сцяну. Нам патрэбныя магчымасці збіваць дроны, бо яны нясуць сур'ёзныя рызыкі і могуць наносіць значную шкоду з дапамогай танных сродкаў. Таму мы павінны быць гатовы супрацьстаяць усім пагрозам, звязаным з дронамі. Гэта падрыхтаванасць на нацыянальным узроўні. А як наконт 5-га артыкула статуту НАТО? Як ён успрымаюць у Літве? Гэты сцэнар, пра які я кажу, таксама прадугледжвае магчымыя палітычныя разыходжанні, якія могуць запаволіць або аслабіць адказ НАТО. Як вы да гэтага рыхтуецеся? Гэта шырокая тэма, але 5-й артыкул – гэта для нас план А. Мы члены НАТО і ўпэўненыя, што ў выпадку класічнай пагрозы або агрэсіі альянс адрэагуе. Але існуюць і іншыя формы агрэсіі. Гібридная вайна, якая ўжо адбываецца. Дроны могуць трапляць на тэрыторыю Літвы, Польшчы, Эстоніі, выпадкова або наўмысна. Мы не заўсёды гэта ведаем. Таму мы павінны быць гатовыя да дронавых атак, кібератак і любых формаў гібриднай вайны. Мы разумеем метады, якімі карыстаецца Расія. Генерал Товары, вы дэпутат Еўрапарламенту і генерал, таму я яшчэ раз звярнуся да вас у кантэксце гэтага тыпу вайны. Спадар Саўдаргас згадаў ролю Беларусі рэжыму Лукашэнкі. Калі атакі будуць адбывацца з тэрыторыі Беларусі, ці будзе гэта ўспрымацца еўразвязамі НАТО як прамое ўцягванне Беларусі ў вайну?
Цяпер гэта сапраўды абмяркоўваецца. Як сябры НАТО мы сыходзім з таго, што калі адбываецца напад або агрэсія ў любой форме, краіна ініцыюе кансультацыі паводле 4-го артыкула, што можа прывесці да актывізацыі 5-го артыкулу і пачатку абарончых аперацый. У некаторых выпадках гэта можа заняць час. Таму апошнім часам абмяркоўваецца і артыкул 42, 7 еўразвязу, які, на думку некаторых, юрыдычна нават больш абавязковы, чым артыкул 5. Яго перавага ў тым, што ён дзейнічае непасрэдна паміж дзяржавамі-сябрамі. Гэта значыць, што краіны вакол Беларусі, калі адчуюць пагрозу або напад, могуць значна хутчэй рэагаваць, выкарыстоўваючы гэты механізм як аснову для сумесных дзеянняў. Гэта не дзеля таго, каб нагнятаць страх або сцвярджаць, што гэта абавязкова адбудзецца. Ёсць даклад службы вонкавай выведкі Эстоніі, які кажа, што Расія не будзе атакаваць Эстонію або іншыя краіны НАТО ў бліжэйшыя гады. Але мы бачым пэўную падрыхтоўку, пашырэнне ўзброеных сілаў, папаўненне запасаў артылерыйскіх боепрыпасаў, развіццё беспілотных сістэмаў масавага прымянення. Таму гэтыя працэсы адбываюцца. І таму важна гаварыць пра 5-й артыкул, тым больш, што нядаўна прэзідэнт Зеленскі азначаў, што краіны Балтыі могуць стаць наступнымі. Важна чуць, што ёсць падрыхтоўка і гатовасць. Відавочна, што Пуцін будзе імкнуцца як мага хутчэй аднавіць армію, зрабіць яе яшчэ мацнейшай, чым да 2022 года. Мае былыя калегі з заходніх выведак папярэджваюць, што пасля заканчэння вайны ва ўкраіне ў нас можа быць ад 6 месяцаў да 2 гадоў да новай агрэсіі ў той ці іншай форме. Я не думаю, што гэта будзе паўнамаштабны напад, бо Расія разумее, што не мае дастатковай сілы для вялікай вайны з НАТО, але ў яе хопіць магчымасцяў, каб паставіць пад пытанне дзеянне 5-го артыкула. Напрыклад, вядомы нарвінскі сцэнар. Атака на невялікую краіну НАТО з паралельнай маштабнай інфармацыйнай кампаніяй пра абарону сваіх грамадзян і пагрозам ядравай зброі. Такі сцэнар можна рэалізаваць меншымі сіламі, але ён створыць сур'ёзны ціск на 5-й артыкул. Калі ён не будзе задзейнічаны, давер да яго будзе падарваны, і гэта стала б вялікай перамогай для Пуціна. Больш верагодна, што НАТО адрэагуе. 5-й артыкул будзе актываваны, і расійскія сілы будуць выціснутыя. Але што гэта азначае? Для Пуціна страта некалькіх тысяч салдат. І што? Ён ужо страціў сотні тысяч ва ўкраіне і застаецца пры ўладзе. Таму трэба разумець, дыктатары мысляць іначай, яны гатовы ісці на рызыкі, на якія заходнія лідары, за выключэннем спадара Трампа, не пайшлі б. Таму мы павінны быць гатовыя дзейнічаць жорстка і рашуча, інакш гэта будзе вялікая памылка. Што да стратаў, і Пуцін і Лукашенка, здаецца, страцілі саюзнікаў у развязе. Я маю на ўвазе апошнія палітычныя падзеі ў Угоршчыне. Пасля гістарычных выбараў, якія завяршылі 16гадовае кіраванне Віктара Орбана, пачаўся новы этап пад кіраўніцтвам Петра Мадзіяра і ягонай партыі ТИСА. Доктар Шаўцова, што азначаюць вынікі парламенцкіх выбараў у Угоршчыне для еўразвязу? Перш за ўсё, гэта азначае, што Угоршчына не Расія, не Беларусі. Мірная перадача ўлады ўсё яшчэ магчымая. Або, прынамсі, мы на гэта спадзяёмся. 12 мая яшчэ наперадзе, але ёсць надзея, што гэта адбудзецца. І нягледзячы на канцэнтрацыю ўлады і ціск на апазіцыю, свабодныя медыа, Орбан не здолеў зрабіць таго, што зрабілі іншыя дыктатары або ягоныя саюзнікі. У той жа час варта задацца пытаннем, як атрымалася, што на працягу 16 гадоў, асабліва апошніх 8, еўразвяз мірыўся з лідарам, які фактычна ставіў пад сумнеў базавыя каштоўнасці. Свабоду медыяў, правы розных меншасцяў, выступаў супраць мігрантаў і ЛГБТК людзей, блакаваў падтрымку Украіны. Невялікая краіна без відавочна вялікага патэнцыялу здольная была так моцна ўплываць на агульную палітыку. І, вядома, у яго было нямала прыхільнікаў і ў Брусэле. Мы бачым выбары ў Балгарыі, бачым саюзнікаў Фіца ў Славаччыне. Бачым, што ў Польшчы да ўлады прыйшлі больш ліберальныя сілы, але не бачым тых рэформаў, якія чакалі. Таму цяпер добры момант для ліберальных сілаў у еўразвязе, каб кансалідавацца і вызначыць, што рабіць далей. І калі ў Будапешце адбыўся палітычны зрух, наколькі хутка можа змяніцца палітыка еўразвязу ў дачыненні да Расіі і Беларусі, калі Угоршчына перастане блакаваць рашэнні?
Гэта вялікае пытанне. Трэба памятаць, што Мадзьяр паходзіць з партыі Фідэс. І хоць лозунг «Russian Go Home» быў адным з галоўных на ягоных мітынгах, і падчас святкавання перамогі гэта ўсё роўна зойме час. Пераход улады, перамовы, а таксама ўплыў дэзінфармацыі і расійскай прапаганды пра кошт вайны ва ўкраіне для Вугоршчыны. Усё гэта будзе ўплываць. Таму ён хутчэй за ўсё будзе дзейнічаць асцярожна і не спяшацца з рэзкімі крокамі. Безумоўна, ён хоча дамагчыся разблакавання сродкаў з Брусэлю каля 18 мільярдаў еўро. Але як хутка гэта адбудзецца, наколькі рашучымі будуць ягоныя дзеянні і ці будзе ён гатовы разарваць сувязі з Расіяй і Кітаем, гэта пакуль адкрытае пытанне. Я не надта аптымістычна ў гэтым плане. Паглядзім, як будуць развівацца падзеі. Спадар Саўдаргас, калі гаварыць пра аптымізм, Літва відавочна займае жорсткую пазіцыю ў дачыненні да Беларусі і Расіі ў еўразвязе і знаходзіцца фактычна на перадавой. Якія рызыкі расійскага ўплыву ў еўразвязе застаюцца цяпер, нават пасля сыходу Віктара Орбана? Перш за ўсё, што да Вугоршчыны важна, што Петер Мадзьяр і партыя Тыса дэмакратычныя. Орбан рухаўся ў бок аўтакратыі. Ён не быў праеўрапейскім і выкарыстоўваў кантроль над медыямі. Гэта былі не свабодныя медыі, а прапагандысцкая сістэма, якая гадамі фармавала грамадскую думку. Таму праблема не толькі ва ўрадзе або партыях, але і ў грамадстве. Калі людзі доўгі час жывуць пад уплывам такой прапаганды, яны не могуць змяніцца за адзін дзень ці тыдзень. Таму трэба быць асцярожнымі, але адначасова даць Мадзьяру магчымасць праводзіць рэформы паступова ў сваім тэмпе. Трэба верыць у дэмакратычныя змены, але пры гэтым разумець, што ім патрэбная асцярожнасць і дакладныя крокі, каб не страціць уладу. У нас з'явіўся шанец на дэмакратычную свабодную Вугоршчыну. І ў цэлым палітычны ландшафт у Еўропе змяняецца ў лепшы бок. Я чую тут і аптымізм, і асцярожнасць. Дзякуй Паўлюсу Саўдаргасу, Пека Товары і Марыне Шаўцовай. Дзякуй за ўвагу і заставайцеся з Белсатам. Вялікі дзякуй.